У лагер «Вясёлка» на базе сярэдняй школы номер 4 запісаліся 30 дзяцей з 1 па 5 класы. Праграму педагогі прыдумалі насычаную і захапляльную, не забываючы пра рэкамендацыі Міністэрства аховы здароўя. Здавалася б, 6 дзён – гэта такая каротенькая змена. І што за гэты час можна паспець зрабіць? Тым больш, чаму навучыць дзяцей? Але, аказваецца, вельмі многаму. Развучыць танец пад вядомую песню, у бібліятэцы пазнаёміцца з кніжнымі навінкамі, правесці вясёлую спартландую і многае паспрабаваць упершыню. Сыграць сваю першую партыю ў шашкі, намаляваць партрэт чалавека, выйграць конкурс ці віктарыну. Калі педагогі клапоцяцца пра культурна-спартыўную праграму, то повары пра смачныя сняданкі і обеды. Самой главной своей задачей, конечно же, видим сохранение и укрепление здоровья школьников. Для этого и в первой половине, и во второй половине дня мы проводим разнообразные спортивные, физкультурные мероприятия, такие как эстафеты «Быстрее, выше, сильнее», «Вас вызывает Спортландия», стадион во дворе, работает у нас художественная студия, ребята посещают кружки «Мягкая игрушка», «Мир творчества», музыкальное занятие. С большим интересом демонстрируют результаты своей деятельности. У лагеры кожны можа праявіць сябе як асоба, раскрыць свае творчыя ці спартыўныя здольнасці, набыць пачуццё адказнасці і самастойнасці таксама. Тым больш, што кожны дзень – гэта новыя мерапрыемствы, якія не паўтараюцца. Лагер нібы маленькая краіна, на тэрыторыі якой адбываецца столькі захапляльных падзей. Бацькі могуць не хвалявацца. Дзеці ўвесь час заняты карыснымі справамі пад наглядам педагогаў. І менавіта арыентацыя на інтарэсы дзіцяці, увага да яго асобы і ўнутранага свету з'яўляюцца аднымі з важных складаемых адпачынку падчас канікул у сценах роднай Альма-Матер. Моя любимая песня – это «Желейный медведь». Мне нравится, что тут надо энергично движения придумывать свои, и это весело. Мне в лагере сильно нравится. Я сюда хочу ходить всегда. Я сегодня выиграл 4 партии шашек, но одну проиграла. Сегодня на художественном занятии мы рисовали человека. Каждый раз нам учитель подходил и помогал. Постепенно мы рисовали, то есть проводили линии, рисовали правильно и четко характеры человека. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.